У Гомелі прайшоў міжнародны злёт ветэранаў баявых дзеянняў «Памяць без межаў» 8-й год запар. Наш рэгіён ладзіць такую маштабную сустрэчу воінаў-інтэрнацыяналістаў. Аналагаў ёй няма. Трохдзённая праграма злёту пачалася з урачыстага мітынга ля помніка воінам-інтэрнацыяналістам і ўскладання кветак да вечнага агню. Працягнулася спартыўнымі спаборніцтвамі і творчымі выступленнямі. Наш корэспандэнт Вераніка Гамзюкова завітала на сустрэчу. «Памяць без межаў» аб'ядноўвае ветэранаў. Удзельнікі баявых дзеянняў сямі краін сабраліся на штогадовы злёт у Гомельскай вобласці. У гэтым годзе адразу дзве падставы: 75-годзе вызвалення Рэспублікі Беларусь ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і 30-гадовы юбілей вывада савецкіх войскаў з Афганістана. У праграме спартыўныя спаборніцтвы і абмеркаванне сумесных праектаў ветэранскага руху розных краін. Забаўляльная праграма злёту пачалася з паказальных выступленняў падраздзяленняў спецназа вайсковай часці 55-25, а працягнулася святочным канцэртам. Спявалі лаўрэаты фестывалю ваенна-патрыятычнай песні «Беларусь – зямля ратнай славы». Тым часам аматары актыўнага ладу жыцця ўдзельнічалі ў спаборніцтвах па гульнявых відах спорту, а таксама дарце і стральбе з лука. Наверное, наши ветераны вспомнят те песни, которые родились на афганской земле, вспомнят песни, которые об Афганистане, о других странах и так далее, патриотические песни. Подпишем некоторые документы. Я знаю, что наши друзья из Латвии, наши друзья из Молдовы подготовили договор о сотрудничестве. Удельники злету прошли выпробование войной. Сегодня их объединяет братерство, которое выступает за мир во всем свете и сябровство помеж народами. Гости из Латвии приезжают сюда каждый год, как встретить своих военных сябров. Мы являемся наследниками, так уж волей судьбы сложилось, войны интернациональные. Являются прямыми наследниками сохранения памяти, и наша задача это дело продолжить. И призываем всех людей в мире сохранять мир и дружбу и благополучие во всем мире. Мы едем с чувствами, с эмоциями повстречать друзей, пообщаться, потому что в нашем афганском братстве нет латыша, нет русского, нет беларуса, мы все едины. Пакуль адны удзельнічалі ў спаборніцтвах і глядзелі святочны канцэрт, іншыя успаміналі падзеі ваеннага часу ў коле сяброў. Песні пад гітару – гэта неад'емная частка сустрэч афганцаў. І тогда ты, старушка, поймеш, і меня не осудзіш, ордена, как у нас, на базаре не встретиш, не купіш. Вероника Гамзюкова, Андрей Иванов, телерадиокомпания «Гомель».